Дом Максима Богдановича. Каля парку імя Жилібера, на рагу старажытных дарог стаіць хата. Там чэцца павер'е, што яе ўратаваў абярог. Гэта хата здаўна мне вядома. Тут жывое былое трымціць, тут знікае з душы маёй стома. Разам з птушкамі ў выры ляціць. Максім Богданович – адна з самых незвычайных постацей беларускай літаратуры мінулага стагоддзя. Яго чытаюць, вывучаюць, ім натхняюцца і ў наш час. Архіў сям'і Богдановічаў, рукапісы, фотаздымкі і асабістыя рэчы паэта захоўваюцца ў Гродні. Наш віртуальны праект называецца «Ад слова і да слова». Праект прымеркаваны да Дня памяці выдатнага беларускага паэта Максіма Богдановича. 25 мая бягучага года спаўняецца 103 гады з дня смерці паэта. Калі разважаеш пра паэтаў, чыё зямное існаванне так рана абарвалася, то ўвесь час здзіўляешся, як многа яны паспелі зрабіць, як шмат яны паспелі сказаць для сучаснікаў і для нас, нашчадкаў. Яго жыццёвы век вымяраецца ўсяго 25 гадамі. Ён вельмі кароткі. Некаторыя творцы у гэты час толькі пачынаюць пісаць, а ён закончыў. У Максіма Богдановіча не было зацянутага перыяду творчага вучнёўства. Пра сябе, як пра паэта, ён заявіў адразу. Першы друкаваны твор Максіма Богдановіча «Музыка» выйшаў у газеце «Наша Ніва» у 24-м нумары за 19 ліпеня 1907 года. Гэта алегарычнае апавяданне, у якім Максім Богданович сваім словам даказаў, што фальш і праўда ў мастацтве несумяшчальныя. Максім Богданович – музыка. Жыў на свеце музыка. Многа хадзіў ён па зямлі, ды ўсё граў на скрыпцы. І плакала ў яго руках скрыпка, і такая была ў яго грані нуда, што аж за сэрца хапала. Плача скрыпка, льюць туды слёзы, а музыка стаіць і выводзіць яшчэ жаласней, яшчэ нудней. І балела сэрца, і падступалі к вачам слёзы. Такі ўдар уся груддзю аб зямлю, ды ўсё слухаў бы музыку, ўсё плакаў бы па сваёй долі. Беларускія пісьменнікі, у тым ліку сучасныя гродзенскія паэты, натхнённыя творчасцю Максіма Богдановіча, не раз прысвячалі яму свае творы. Кожная сустрэча з творчасцю Максіма Богдановіча, кожнае дакранання да яго постаці, да яго вобразаў для мяне звязана з адказнасцю, таму што я адчуваю свой удзел у гэтым творчым дыялогу, у дыялогу творцы з іншым творцам, з прадстаўніком іншай эпохі. І гэта адказнасць, гэта імкненне быць годнымі той таго ўзроўню, які уласцівы ўсім класікам беларускай літаратуры. Паэт па-свойму пераасэнсоўвае сказанае Максімам Богдановічам, каб быць годным яго памяці. Верш называецца «Заўсёды ваш». Я хотел бы зноў з вами споткаться на улице, запросить вас на шпацер по свете моим, где небесы земли прыгажостью любуются, у минулым, откуль мы дозор полетим. Я под ливень хотел з вами трапить весновый и воды дождевой прохолоду отчуть. Толькі чыстай вады пра холоду і словы, вашы словы лавіць, быццам кроплі дажджу. Творчасць Максіма Богдановіча вывучаюць на розных узроўнях. Яна ўваходзіць у школьную і універсітэцкую праграму. Для мяне Максім Богданович – гэта заўсёды шлях да вечнасці. Шлях да вечнасці, таму што пачатак сталасці Максіма Богдановіча пачынаецца з гародні. Я гэта заўсёды гавару. Тут гавару ў Мінску, гавару ў бліжэйшым захадзе, гэта ў Варшаве і гэтак далей. Гэта ведаюць мае студэнты. Чаму? Таму што менавіта імя Максіма Богдановіча тут
светоносная, светлоносная. Менавіта адсюль ён пачынаў. І мне здаецца заўсёды, што для гарадзенцаў імя Максіма Багдановіча асабліва пашанлівае, як зрэшты для кожнага беларуса, таму што тут у гародні ён спазнаў і панёс туды ў свет самыя змрочныя, але і самыя светлыя свае згадкі. Змрочныя, таму што менавіта ў Гродні памерла яго маці, а светлыя, бо тут ён пачаў гаварыць, пачаў пазнаваць свет. Я заўсёды згодна з ацэнкай крытыкаў, такой сумарнай, калі яны кажуць, што творчасць Максіма Багдановіча гэта сапраўды пашпартная інтэлігентнасць беларускай літаратуры. Гэта так, таму што там у далечыні ён шукаў, спазнаваў, спасцігаў красу і светласць у кожнай беларускай з'яве. Большасць экспанатаў, якія прадстаўлены ў экспазіцыі і знаходзяцца ў фондах, сабрала і зберагла першы дырэктар музея, вядомая гродзенская паэтка Данута Бічэль-Загнетава. Яна вяла актыўную перапіску з тагачаснымі вядомымі літаратарамі. У архіве захоўваюцца рукапісы вершаў, прысвечаных Максіму Багдановічу за аўтарствам Максіма Танка, Анатоля Іверса, Рыгора Барадуліна. Адзін з каштоўных экспанатаў нашага музея – гэта аўтограф верша Уладзіміра Караткевіча, які называецца «Багдановічу». І таксама ліст Уладзіміра Караткевіча да першага дырэктара нашага музея – гродзенскай паэткі Дануты Бічэль-Загнетавай. У адным з сваіх лістоў Данута Бічэль звярталася да Уладзіміра Караткевіча пра тое, каб ён даслаў у музей, якія экспанаты, рукапісы таксама. У гэтым лісце Уладзімір Караткевіч гаворыць пра тое, што ў яго вельмі шмат працы і у рукапісах трэба яшчэ разбірацца. І дзесьці загубіўся аўтограф верша Багдановічу. Гэта быў чарнавік, і яго трэба яшчэ шукаць. Праз пэўны час Уладзімір Караткевіч знайшоў гэты аўтограф і даслаў яго. Зараз ён захоўваецца ў фондах музея. У фондах нашага музея захоўваецца выданне твора Максіма Багдановіча «Апокрыф». Гэта твор Максім напісаў у 1913 годзе. Выданне, якое захоўваецца ў нас, датуецца 1946 годзе. Асобным выданнем выходзіць апокрыф Максіма Багдановіча праз 33 гады пасля напісання гэтага твора яго аўтарам. Гэты твор напісаны ў традыцыйным жанры апокрыфа. Ён мае пачатковую формулу ад Максіма кніжніка пачатак. Далей уводзіцца традыцыйна апакрыфічныя вандраванне Хрыста, апостала і святога, якія трапляюць у беларускую вёску, сустракаюцца з музыкам і вядуць разважанне пра карыснае і прыгожае ў жыцці. Прыходзяць да высновы таго, што карыснае і прыгожае заўсёды ідуць поруч, яны дапаўняюць адно аднаго. Тое, што хвалявала яго сэрца, знаходзіць адказ і ў сучасных людзей. Мы заўсёды са студэнтамі пішам творчыя рэпартажы на розныя тэмы, але агулам гэта на такую праблему мой Максім Багданович. Ну і гэта пэўныя толькі хіба эскізы, ну не эскізы, вытрымкі з іх творчых рэпартажаў, дзе, паверце мне, яно напісана проста, але адчуваецца пачатка гэтага перажытага і пражытага, дзе яны пішуць. Кожны сам сябе знайшоў у яго вершах. Ну так, адвольна ці. Максім Багданович – мой Васілёк, заўсёды квітнеючы і актуальны ў любыя часы. Альбо само імя Максім паказвае наканаванасць Багдановічу пражыць жыццё па максімуму. Колькі б здолеў яшчэ зрабіць Багданович, каб лёс даў яму больш? У словах Максіма Багдановіча гучаць лірычныя матывы, блізкія і зразумелыя кожнаму. І пачаты Максімам «Палёт да зор» працягнецца яшчэ доўгія годы.